Вітаємо, шановне господарство, у програмі «Край». Гэта кніжная выстава плён самай юнай паэзіі Берасцейшчыны. Пераважна паэзіі, хаця пачаткоўцы спрабуюць выявіць свае здольнасці і ў прозе. І тое, і другое звычайна пачынаецца са школьных сачыненняў, лепшыя з якіх трапляюць на конкурсы раённыя, абласныя, адтуль на старонкі перыёдыкі і нават у літаратурныя зборнікі. Так, на пачатку 90-х гадоў такія літаратурныя зборнікі даволі рэгулярна выдавала студыя «Спадчына» абласного цэнтра творчасці моладзі. І першай ластаўкай стаў зборнік паэзіі спадыня адзіноцтва берасцейскага школьніка Максіма Шчура, сёння аднаго з самых яскравых прадстаўнікоў маладой беларускай літаратуры. І гэтая кніжная выстава падрыхтавана з нагоды чарговага конкурсу, які традыцыйна праводзіцца на штогадовым літаратурным свяце «Лунінская восень». І вось нарэшце свята! Забрала я усіх поэтов зірнуть на гэтый дзіўны кут. На правах господині я проведу вас по своїх уладаннях. Калі ласка! Гэтае свята нарадзілася тут, у Лунінскай школе, 10 гадоў таму па ініцыятыве пісьменніка-земляка Міколы Єленєвска. Родная земля, яе людзі, творчыя, неабыякавыя, сталі крыніцай натхнення і для самога пісьменніка. Пазалетась за кнігу «Час святара» пра жыццёвы лёс аўтара першай палескай граматыкі Платона Ціхановіча Мікола Єленєвскі быў ганараваны літаратурнай прэміяй імя Владзіміра Калесні. Кніга прыйшла да чытача. Для пісьменніка, канешне ж, і шчаслівы момант адначасна. І чаканы. Гэта не я прыйшоў да чытача, гэта прыйшоў герой гэтай кніжкі да чытача. Бо ў 1875 годзе ён задумаў тады прыйці да чытача. Ён задумаў, ён пісаў і захацеў, каб прыйці, але ж ён не атрымалася. І спраўдзілася тады. Тады. І ён з глыбінкі палескай, гэта ж якую патрэбна мець духоўнасць, якую душу, якую вышыню грамадзянскую. І веру ў гэты народ, у яго духоўныя сілы. Сапраўды. А інакш, ну навошта ж пісаць было б? Калі б ён не верыў бы, так ён знаў бы, што гэта ўсё і так вось недзе ішчезне і зыдзе пылам і нідзе не будзе. А вера ў яго была сапраўды вельмі моцная. Калі б не было той падпоры ад землякоў, не было іх, гэта цудоўныя людзі, гэта людзі, я гру, я благаславлёны Богам тым, што я нарадзіўся ў гэтай вёсцы сярод гэтых людзей. Яны мая апора, і яны стварылі памяць, і яны, і гэта, і тая ж Лунінская восень свята, такое своеасабліва свята, якое у суквецці свята, якіх шмат на нашай Берасцейшчыны, мае, ну… Свой твар. Свой твар, суладзі з часам, скажам так. На жаль, сёлета Міколы Єленєвскага не стала. Ягоную памяць землякі ўганаравалі мемарыяльнай дошкай на сцяне Лунінскай школы. Эта память для нашей семьи очень дорога. Спасибо вам большое. Дзякаваць Богу, ён паспеў напісаць і нават надрукаваць у літаратурных часопісах два романы яшчэ. Это роман «Наперсны крыж» пра яшчэ адно святара Сергія Лаврскага, героя Балканскай вайны, вельмі прыгожа выпісаў і эпізоды, і ўсё, і характары. І памяць таксама вось пакінуў. Ну, это таксама Разямляк, Паляшук. І наступны, вось апошні роман «Мытары і фарысеі» – гэта пра час развалу Савецкага Саюза, пра тое, што ў гэты час адбывалася ў войску, як яно развальвалася, як гэта адбывалася. І таксама вельмі захапляючы напісаў. Скажу, што не проста захапляючы, а з болем яшчэ. І вось яны – пераможцы абласнога конкурсу сярод дзяцей і юнацтва. Наталля Данілевіч, Дмітрий Лукашевіч, Вікторія Зданович, Алена Парфенюк, Ліза Калінка. У параўнанні з мінулымі гадамі, от як я заўважыў, назіраецца такое пашырэнне жанравае, пашырэнне у выяўленні сваіх здольнасцяў маладымі творцамі. Тут ўжо нават паявіўся такая цікавая форма, як верш у прозе. Такое незвычайнае, можа быць, для маладых людзей спалучэнне аднаго з другім. І што вельмі
приємно отзначить, что до такого жанру звернулася маленькая, в принципе, девчинка, только шестиклассница с города Берестя. И она пошла у такую нашу классичную традицию. Я б навод звернувся тут до творчості Максима Богдановича, який вельми любив гэтую форму. От його є вірш, такі у прозі під назвою «Мора», де він виказує свої почуці, філософські розважанні. І ось ця дівчинка з вельми пригожим прозвищем «Калінка» так само звернулася до такої незвичайної форми. Я, як прочитав перший раз, то таке враження, як бицем би яна подрихтувала гэты твор, ну, з допомогою, може бути, своєї наставниці чи своїх батьків. Оказується, ні, це все її плен, її власної творчості. От це, звісно, притягує і це тішить. І воком звери не міргнули, як куниця хвостом махнула. Затрашали сухі шипульки, перекинулися іскри на суху траву. Охопило полум'я усю поляну. Трощить огонь, злується, перекидывается все далее. Куница скокнула, только ее и бачили. Ну и вырятовали звери лес? Вырятовали. 31 жнивня 2013 года. Сонечный, святочный день. И у меня такий ж настрой. Я спешаюся на урочистую линейку в любимую гимназию, каб сустреться с одноклассниками и сябрами. Ой! Чому я размежавала апошнія два словы? Чому не аднакласнікамі, сябрамі? Сапраўды, я ж люблю і паважаю кожнага з нашых бэшак і кожны з нашага дружнага 11 Б, я ўпэўнена, гэтак жа ставіцца і да мяне. Але нейкая доля сумнення ўжо закралася ў маю душу. Можа, я не так разумею паняцце сябровства. Твоё эсэ нагадвае, так бы мовіць, сачыненне на зададзеную тэму. А вось калі гаварыць пра вольную тэму, што то для сябе па-за школьнай праграмай пішацца ў цябе? Пішацца, але вось якраз гэтая тэма сяброства для мяне актуальная такая, можна сказаць. Заўсёды было мне цікава пісаць на гэтую тэму сачыненне, заўсёды і вершы дома, і гэта вот мне падабаецца, іменна гэтая тэма. У непрыемнасці, журбе, да каго яшчэ прыйду я, як мой свет не да цябе. Мой анёл, мая матуля, пяшчота позірку твайго мяне суцешыць, супакоіць, ад гора, зла, ад усяго твая малітва абароніць. Маліся за мяне ты, мама, хай Бог даруе мне грахі. Малюся за цябе таксама, мой свет, анёл мой дарагі. У вас в университете працює уже подавно и довольно активно литературное объединение. Как оно называется? Лира. Лира. Я разумею, что ты сборнички, которые у тебя в руках, это плен працы вашей Лиры, так? Литературное объединение існує уже 9 годов. Менавіта зараз мы рыхтуем 10-й юбилейный сборник. Сёлетний областный литературный конкурс проходил под крылом поэзии Нины Матяж. 70-м годкам нашай землячкі прысвечаны і 10-ы нумар часопіса «Маладосць». Справа ў тым, што Ніна Мацяж не толькі знакамітая паэтка, але і перакладчыца. І менавіта гэты аспект яе творчасці падказаў даволі арыгінальную ідэю пры ўкладанні часопіса. Ён фарміраваўся ажно трыма пісьменніцкімі суполкамі з польскай Бялападляскі, украінскай Ровеншчыны і нашай Берасцейскай. Ну, а открывая часопіс сваімі вершамі, вучаніца ліцэя нумар 1 горада Жабінкі Настасія Сідорка. Колькі зорачных слоў ты ў душы адшукаў, колькі ты не паспеў, колькі не даспяваў, золак толькі расквеціў чаканнем усход, а бязлітасны час запыніў твой палёт. Струны лопнулі, з іх ацалела адна, але звонка і чыста дайграла яна. Ты бярог яе, полымя хворых грудзей, у адлёце пакінуў для іншых людзей. І трывала, не зняўшы цярновы вянок, над радзімай павёў свой пакутлівы крок. І даўно, перваўшы адлегласці лік, да імчаўся да сонца, успыхнуў і знік. Цішыня ахапіла, растайны ж уздых даляцеў, доказал думку в уснаў нямых. Нерухомы на небе пакінуўшы след, ястраб дзікі прапеў над табой трыялет. Ён і сёння пяе,
вышине золотой, каб свояк не забыл, хто ляжыць под землёй. Максим Богданович? Так. Это твой один из любимых поэтов? Так, конечно. 3 года тому, Настя, ты была одной из пераможцаў областного литературного конкурса сярод дзяцей і юнацтва. Які ўражанні пакінуў ён у цябе і ці паўплываў нейкім чынам на тваю творчасць? Вялікія ўражанні ў мяне засталіся пасля гэтага конкурсу. Я памятаю, што ён быў прысвечаны Караткевічу. Гэта вельмі... Гэта вялікая зорка у нашай беларускай літаратуры. І яшчэ адно ўражанне было тым, што усе наваколлі гаварыла па-беларуску. Я нават злавіла сябе на такой думцы, што я нават думаць пачала па-беларуску. Мене таксама было вельмі цікава. Сёлета в твоім жыцці, Настя, адбылася ці не самая важная для паэта падзея – выхад першай кнігі. «Я не самотны, я кнігу маю», – пісаў пра свой вянок Максім Богданович, адзін з тваіх любімых паэтаў. Што магла б сказаць ты сёння пра свае пялёсткі? Дарэчы, назва таксама блізкая да Богдановічаўскай. Да таго, як я ўбачыла свае вершы надрукаваныя менавіта ў кніжцы, я ніколі не адносілася сур'ёзна да паэзіі сваёй менавітай. А калі пабачыла? Мабыць, мяне якаясьці адказнасць, мабыць, са свае словы, таму што яны вось надрукаваныя. Нават у 100 экземплярах. Яшчэ верш. Я прачытаю верш, які вось на вокладцы маёй кніжкі. «Ой, свет, цябе не туе адваротнае, зімы і лета дзіўная інверсія, усмешка і сляза чужое, роднае, жыццёвыя прозы, вечная паэзія». Паміж гэтымі двума зборнікамі берасцейскага школьніка Максіма Шчура і жабінкаўскай ліцэісткі Настасі Сідорка адлегласць роўна ў 20 годдзі. Максім Шчур сёння адзін з самых яскравых прадстаўнікоў маладой беларускай літаратуры. Хочацца спадзявацца, што і новы літаратурны падлесак уздымецца да сваіх творчых вышыняў.